Што атрымліваецца? Унізе адразу знізу пачнем чытаць. Эрев Пейсах. Эрев, ну мы з вами, наша мэта, галоўная мэта, конечно, идыш. Мы все привязываем, что мы бачым, что не бачым, что чуем, что говорим, это все связано у нас с идышем. Основная наша мэта. И Эрев Пейсах, Эрев это значится канун. Канун это пярэдадні, это вось тое, что хутка будзе. І Пейсах яшчэ не наступіў, яшчэ да Пейсаха у нас 2 тыдні, пэўне, да. І ну так атрымліваецца, што наступны тыдзень я не змагу, на жаль, правесці лекцыю, бо я з'еду на нейкі час. І тут уже ж, як бы, хоць Пейсах яшчэ не пачнецца, а на сам Пейсах, я спадзяюся, мы з вами сустрэнемся. Хаця я не ведаю, магчыма быць, у нашай арганізацыі нешта там адмяняюць на гэтыя святы, ці не. Потому что она литерально совпадает нечто днями. Но тем не меньше, мне все ж таки хотелось зазначить это свято и яе пярэдадне, и сапраўды свято вельмі вялікае, оно вот все, что связано с иудаизмом, и все, что связано с Торой, это, конечно, Пейсах у першую чаргу, это самое великое свято, религийное свято, каноничное свято, и, безумовно, сегодня у нас будет такая мозаичная, как бы, размова з вами. І, ну, таким чином, починаем. Мамы Лошин, он таты Калошин. Все ведают, что это значится. Это про наш идыш. И то, что вы бачите, вот эту картинку, это некое 15-е стагоддзе. Это тая самая книга, якую читаюць менавіта на седер, на свята якраз Пейсаха, калі все целую ночь сидят за столом, всей семьей, малые и старые, и читаюць агаду, менавіта пасхальную агаду. Что такое слово агада? Агада, агоды на идыше, агоды, это кажется. И это то, что не канонизовано, то, что не в прямым тексты релігійныя, а як бы дадатковыя тэксты. Гэта легенды, гэта гісторыі, гэта нейкія фражкі, гэта нейкія байкі, гэта все тлумачэнне якое. І вот якраз вот агада, менавіта Пейсахавая агада, яна як бы пераказвае і для дзяцей, і для дарослых, в першую чаргу для дзяцей, тому што памятаеце, што, ну, конечно ж, галоўная традыцыя, гэта вот 4 пытанні, калі дзеці павінны задаваць на пасхальным седры свайму бацьку. І вот гэту самую гісторыю вы бачыце на гэтай карцінцы. Сядзяць за столом. Якраз сям'я сядзіць, стары млад, і якраз яны чытаюць тую самую агаду. Безумоўна, стол традыцыйна накрыты, все неабходнае, што павінна быць, прысутнічае. И Эрев Пейсах. И почитаем, ну, коли мы вывучаем с вами идиш, то почнем это Ингоиш. Ингоиш якраз выходит год будет 2026. Und in Jiddisch 5788, да. 86, пробачьте, 86. 5786 год. Шолем алейхем рабойсай, тайрун либе фрайнд, хавертес un хаверим, йиденес un йиден, гоетес un гоем, мирзайнен ногдо un гейбенон. І адразу я вас, каб вам яно было на слыху, каб вы ведалі, як віншаваць сваіх сяброў, сваіх блізкіх, свою сям'ю, мітрейным, ліхтыкен, фрейлыхен, он мазалдыкен Пейсах. І, улічваючы нашу лекцію, сённяшнюю размову, конечно ж, Бирабиджанкой. Вот минулый раз у нас народился такой новотвор, такой неологизм. Мы получили вот той крайний усход и крайний заход. И великую эту скуру бычью Советский Союз мы растягнули. И как раз вот отрымалось такое пригожее новое слово. Бирабиджанкой. И сегодня мы как раз вот мозаично с вами поговорим и про само свято, и, конечно ж, про той самый Биробиджан, и, конечно ж, про эту подею, якая была у Джанкои.
І, конечно ж, згадаем той самы фільм, які мы з вами мінулы раз паглядзелі невялічкі, вот тых людзей знакамітых Абрама Рома, згадаем Маяковскага, згадаем Віктора Шклоўскага, згадаем, конечно ж, тую Лілю Брык і яе мужа Осю Брыка. І яшчэ раз, mit Reinam, Lichteken, Freilich und Mazeldiken Pesach. Reinam гэта чысты, Lichteken гэта светлы, Freilich гэта вясёлы і Mazeldiken шчаслівы Pesach. Вот усім я вам жадаю, і вы жадаеце тое ж самае сваім блізкім. І, конечно, Зедзехавек, он год Анойны, Камихая, Аганоя, Унафаргениген, und schäbt naches und Luft. Атрымлівайце самую вялікую асалоду і натхнення, натхняйцеся нашай размовай. І хацелася б, конечно, нейкі эпіграф даць. Я не паспеў мінулы раз прачытаць гэты верш Ицека Фефера. Ён як бы спалучаўся з мінулым днём, з нашым мінулай серадой, чым? Тым, што пачыналі мы з вершаў якраз таго самага знакамітага украінскага паэта Тараса Григоровича Шевченка і той запавет ягоны. І гэта таксама запавет, нейкі запавет эпітафія, Ицек Фефер. Мы трошку гаварылі пра Ицека Фефера, і яшчэ сёння два слова я скажу. Але спачатку давайте пачытаем верш, гэта будзе наш эпіграф, гэта ён як бы аб'ядноўвае всю нашу тэму, якой мы займаемся. І, конечно ж, аб'ядноўвае все нейкім чынам тыя, амаль 100 гадоў, можна сказаць, 100 гадоў пасля рэвалюцыі, тыя, што прайшлі, той нейкі монстр, нейкі дзікі бык, Советский Союз, что зовется там. Ицек Фефер, эпитаф. Эпитафия, разумеется, эпитаф. Я буду перекладать. Перекладов у меня нема, тому я буду вам перекладать. Вот jeder Mensch aträum, was lebt mit ihm in einem, amol wie heiße Freund, amol wie kalte Scheinem. Ein Träum, ein größer Träum begleitet mich in mein Gang. Es lebt in mir, wie es lebt mein Herz und mein Gesang. Wenn bleiben mir der heule Erd, weil ich allein nur, wenn es wird, der jüdische Besäule meine alte Beine aufnehmen, soll der Farbargeher bemerken mein Sam, der sehendig das Groß, was hebt sich von mein Stamm, sagt und vor dem lebendigen Wind. Es ist gewesen ein Mensch, hat sein Volk gedient. Это такая рыса, якую подвел под всю свою творчесть Ицек Фефер. І перекладається так. Кожен чоловік має мару, який сон, мара. І ён жыве разам з ёй. Часам гэта як гарачы сябра, але часам гэта як халодныя суседзі. Гэты сон, гэтая мара. Гэта мара, яна як бы суправаджае все маё жыццё. Ён пра сябе піша, ад першай асобы. Ён жыве ўва мне. Гэта мара жыве ўва мне. І так як маё сэрца і мае песні жывуць у маім целе. І калі прыйдзе час, і я застануся адзін сам на сам з той зямлёй, голой зямлёй, і вось тыя габрэйскія могілкі, їдыше бесойлым, тут мясцовыя казалі бесейлым, їдыше бесойлым, прымуць мае косткі ў гэту зямлю, і нейкі чалавек, спадарожнік, які будзе ісці побач, убачыць маю магілу, звярне на яе ўвагу, і убачыць дерзендик дос грос, убачыць траву, якая прарасла з маіх, як то сказаць, штам гэта паходжанне. Тут трэба нейкае вобразнае знайсці слова, што вось з той маёй спадчыны, якую я назбіраў за ўсё сваё жыццё, і прарасце з яго нейкая жывая трава, зялёная трава з яе. І ён скажа, гэты спадарожнік скажа жывому ветру, скажа, ён быў чалавек, ён служыў свайму народу. ist gewesen ein Mensch, hat sein Volk gedient. И вот две картинки я вам яшчэ покажу яшчэ раз Ицек Фефера, потому что, конечно, это одна з самых
самых характэрных асоб 20-го стагоддзя, звязаных менавіта з габрэйскай культурай і ў першую чаргу, канешне, з ідышнай культурай. І больш таго, ён проста, вот бачыце, ён аднагодка гэтага стагоддзя, таго стагоддзя, 20-го стагоддзя, нарадзіўся ў 1900 годзе, нарадзіўся ён в Украіне, і пражыў 52 гады. Сышоў з жыцця ён не па ўласнай волі. Ён быў, вы памятаеце, што ён быў адзін з самых актыўных чальцоў якраз таго самага антыфашысцкага камітэта у часы Другой сусветнай вайны. І ў 52 годзе ён разам, 13 чалавек, у 12 жніўня 52 года яны прымусова пакінулі гэта жыццё. Это люди. И вот якраз на другим фото, вот он молодой человек, это ягоный рукопис, рукописный идыш, да. Я обещал вам в самом початку, год тому назад, больше чем год, то, что мы с вами будем учиться писать. Мне хочется это сделать, но вот и сегодня никак не почнем это робить. Але хотелось бы, конечно, писать обовязково. Моторную, якраз моторику письмовую развивать. І вот тут написано якраз идышем, сапраўдным идышем, 29 год стоит, да, и ўнізе ягоны подпіс, аўтограф ягоны. І Ицек Фефер. А з правага боку 3 чалавекі, якія сустрэліся, хутчэй за ўсё, гэта Великобританія, Англія, і якраз 43 год. Гэта, конечно, Ицек Фефер, у сярэдзіне стаіць Альберт Эйнштейн і справа Саламон Михоэлс. 3 вот, конечно, и розное ихное значение в этом житті, абсолютно розные лёсы. Ну вот, да, счастливо прожил жыццё, и спадзяюся, счастливо Альберт Эйнштейн, и 2 чалавекі, вот, якія акаляюць яго, яны якраз вот не па ўласнай волі сышлі гэта жыцця. Добра, адзінае, што хацелася яшчэ сказаць з гэтай нагоды, что маленькую историю можно я вам еще расскажу одну. У 1949 году, после войны, в Советский Союз приехал один из самых знаменитых спеваков, классичных спеваков, не только классичных, он спевал народную музыку, это Поль Робсон, американский спевак, он был как раз негроидной расы, и тое, што дзіўна, што ён сябраваў вельмі моцна і з Михоэлсам, і з Ицеком Фефером. Это 2 чалавекі, якія мусілі ў 43 годзе аб'ехаць всю паўднёвую, паўночную Амерыку і Великобританію, нейкім чынам паспрабаваць падняць аўтарытэт Савецкага Саюза, каб атрымаць вялікую дапамогу менавіта ў гэтай вялікай вайне. І яны гэта зрабілі, яны атрымалі это, яны пасябраваліся, яны пераканалі вялікую колькасць людзей, габрэяў, вось той капіталістычны свет менавіта звярнуць на іх увагу і дапамагчы, моцна дапамагчы. Гэта атрымалася. І калі Поль Робсон трапіў у Савецкі Саюз, то першую чаргу, ужо, напрыклад, Ицек Фефер у 48 годзе, год таму, ён ужо быў арыштаваны. Цэлы год ён ужо сядзеў на Лубянцы за кратамі. І, напэўна, гэта даходзіла нейкая інфармацыя да Амерыкі. І Поль Робсон перад канцэртам у Маскве ён запатрабаваў, сказаў: я хочу сустрэцца з маімі сябрамі. Хацеў бы сустрэцца з маімі сябрамі, таму што ён уже ведаў, што Михоэлса ўжо ў 48 годзе ўжо не было на свеце. Ён спадзяваўся, што Ицек Фефер яшчэ жывы. І вот ён як бы змусіў тыя самыя органы, сказаў, што я згаджуся правесці канцэрт у Маскве толькі з умоваю, калі я ўбачу Ицека Фефера. Што было зроблена? Яго вычысцілі, адмылі за некалькі дзён з Лубянкі, яго прывезлі ў гатэль Москва, самы ў самым цэнтры Москвы знаходзіцца Москва ў Москве. І, конечно ж, была зроблена там неабходная апаратура пастаўлена, і Фефер просто не мог размаўляць. Робсон, конечно ж, здагадваўся, але, як легенда гаворыць, ніхто гэтага, конечно, не бачыў, што ён як бы на пальцах паказваў тыя краты, вот той самы знак, да,
дзе мы адкуль мяне ўзялі. І больш таго ён патлумачыў, што Мірхольда забілі, што ўсё вельмі кепска ў адносінах да нас. І пасля гэтага ідэя была такая, што паказаць, што ў нас все добра, што самае шыкоўнае гатэль, іх быў накрыты стол, што здесь все добра, з Ицхаком Фефером все выдатна, з ідышам, і з мовай, і з габрэямі, все ў Савецкім Саюзе выдатна. Но Поль Робсон, конечно, все вельмі добра зразумеў, і на канцэрце ён праспяваў той самы Зогмунд Кеймел «As du gehst dem letzten Weg», той самы віленскі гімн партызан, і мы з вами спявалі яго, і яшчэ раз паспяваем як-небудзь абавязкова. І ён нават на ідышы, адзін слупок ён праспяваў на ідышы. На жаль, калі ён вярнуўся ў Амерыку, не ведаюць, ён сапраўды разумеў, наколькі гэта ўсё страшэнна, то, што тут адбываецца. Ён ніякім чынам не спрабаваў, магчыма, ён думаў, што гэта можа быць пашкодзіць. Ён не спрабаваў данесці ніякай інфармацыі да ніякіх сродкіх інфармацыі ні аб чым нікому ён не даваў інтэрв'ю наконт таго, што ён бачыў, тое, што ён чуў пра Савецкі Саюз. Вот так гэта гісторыя адбылася. І мы зноў жа вернемся з вами до нашага свята, да Пейсаха. І вот на той карцінцы, якую я вам паказаў, Сагады, в самым версе быў тэкст, напісаны залатымі буквамі. І учора мне дапамаглі сябры, вялікія знаўцы мовы. Аказалася, што гэта нават не іўрыт. На іўрыце мы з вами трошку чыталі, на ідышы мы чытаем рэгулярна, але тут гэта нават арамейская мова. Вот што цікава, што арамейская мова гэта, як бы то сказаць, гэта тое, што завецца у разумных людзей лінгва франка. Гэта ў тыя часы, 3000 год таму назад, 1000 год до нашай эры, вот на той тэрыторыі вялікай бліжэйшага ўсходу, дзе спалучэнне было фантастычнае ўсіх народаў, народнасцей і плямён. І вельмі шмат розных моў існавала, розных дыялектаў. І вот гэта мова якраз арамейская, яна нейкім чынам паўплывала на ўсіх, яна нейкім чынам аб'ядноўвала ўсе гэтыя рознамоўныя народы, і яна стала такім лінгва франка. Лінгва франка гэта значыць вольная, свабодная мова, мова, якая дазваляе ўсім нейкім чынам. Канешне, в першую чаргу яе функцыя была гандлёвая, нейкая камунікатыўная мова. І вот яна, і больш таго, шмат якіх народаў, тым ліку габрэі, яны перанялі гэту мову, прынялі яе. Яна нейкім чынам таксама паходзіць з семіцкіх моў. Карані яе вельмі старыя, але, канешне, вельмі вялікі, доўгі тысячагоддзі часу яны раз'ядноўвалі іх. Але вось нейкім чынам менавіта гэты дыялект, менавіта арамейскі, ён паплываў на ўсе гэтыя ўсходы. І да сённяшняга часу ёсць частка насельніцтва, напрыклад, у Іракі, у Сірыі, якія размаўляюць на гэтай мове. І вот часткова нават тая самая Тора, у Торы ёсць толькі фрагменты невялікія на якраз арамейскай мове, але вот іншыя кнігі Танаху, напрыклад, кніга Эзры, здаецца, кніга Даніэла, пророкаў розных, яны напісаны менавіта на гэтай мове. Больш таго, нават уже пазнейшай в нашай эры той самы Ісус Христос, ён якраз размаўляў менавіта на арамейскай мове. І усе гэтыя асноўныя якраз пісанні, тое, што завецца Агадой, яны якраз зроблены на арамейскай мове. І больш таго, два талмуды, і Іерусалімскі талмуд, і Вавілонскі талмуд, яны напісаны таксама па-арамейску. Таму арамейская мова вельмі істотная, вельмі значна для гэтай габрэйскай іудаійскай культуры. І вот той тэкст, які вы бачыце, вот учора мне дапамаглі, мы расшыфравалі яго, і хочацца прачытаць вам па-арамейску, прагучаць, таму што ён як бы з'яўляецца такім девизом, таким основным, основнымі словамі, якія азначаецца гэта свята, менавіта Пейсах. На па-арамейску спачатку. Гошато, гохо, лешона, габо, баро, Ісраэль.
Гошато Авдей Лишоно Габо Бни Хойрим. Хутчэй за ўсё націскі на апошні склад. Гошато Гохо Лишоно Габо Баро Исраэль. Гошато Авдей Лишоно Габо Бни Хойрим. Першы раз у жыцці чытаю па-арамейску. Да. І перакладаецца гэта так. У гэтым годзе мы тут. У наступным годзе будзем у зямлі Ізраілю. У гэтым годзе мы рабы, у наступным вольныя людзі. І, канешне, вось тая асноўная тэма гэтага свята, гэта якраз метамарфоза, тое самае пераўтварэнне, пераіснаванне, выхад з таго самага палону, і егіпецкага палону, і тых самых рабоў, якія 40 гадоў хадзілі, каб нават нарадзіць новае пакаленне за гэты час, за 40 гадоў. І не адзін тых, хто выйшаў, нібы там, нават Маісей таксама, хто выйшаў з палону, яны не дайшлі да зямлі абітаванай. Але новыя, нарадзіўшыся людзі, яны вольныя людзі, менавіта яны сталі носьбітамі усіх гэтых плямёнаў абрэйскіх. І Пейсах, канешне, такое вялікае значнае свята, што яно не магло азначацца сінонімамі абавязкова. Вельмі па-рознаму яго называюць, але кожны гэты сінонім, ён мае свой вялікі сэнс. Ну, Пейсах, у першую чаргу, на ідышы гэта Пейсах будзе, да? Сучасны зараз іўрыт, вот той самы ізраільскі іўрыт, ён гаворыць Пейсах. Ну, на ідышы, на ашкеназійскім іўрыце таксама гэта будзе Пейсах. Хаг, слово Хаг, гэта свята, гэта слово свята. І адно, тры яшчэ і прывяду вам, тры прыклады, тры сіноніма гэтага свята. Хаг гамацыс. Ну, маца, гэта, канешне, разумееце, яна на блюдзе якраз самым сярэдзіне, гэта якраз маца, сверху напісана Пейсах. І свята мацы, так перакладаецца, да? Тады Хаг Гоовів. Гоовів, значыцца, вясна. Авів, Тель-Авів, гэта якраз горад вясны. І на ідышы Гоовів, якраз гэта тое свята вясны. Сёння мы будзем з вами чытаць вершы пра вясну і нешта спяваць. Гагейрыс. Гагейрыс, гэта якраз тая самая воля і свабода. Гэта свята свабоды. Гэта свята выхаду з палону у вольныя людзі. І якраз гэтыя, два апошніх тэрміна, свята вясны і свята волі, свята свабоды, якраз для нас яны вельмі істотныя, і сёння мы пра іх трошку пагаворым. Выдатная карцінка, і зноў жа мы яе бачылі з вами год таму назад, Любарова, і той самы стол, яшчэ давайте вернемся назад, прабачце, я не сказаў, да, тыя значэння, канешне, вы все ведаеце, я спадзяюся, вам буду яшчэ чытаць вялікія лекцыі, буду тлумачыць усе рытуальныя якраз тэмы, звязаныя з гэтым святам, той рытуал ежы, той рытуал седара, вячэры гэтай начной, то, тым не менш, мне хочацца, канешне, прамовіць гэтыя словы, якія вы бачыце, тыя блюда, якое вы бачыце, і тыя рэчы, якія ляжаць, менавіта на ідышы. Пейсах вы ўжо зразумелі, Пейсах, да? У самым версе гэта называецца морар. Морар гэта, нейкая такой горкі корень, гэта нейкая рэдзька, можа быць, гэта хрен, і все, што з гэтым звязанае. Гэта якраз успамін аб том, што вельмі цяжка і вельмі горка быць рабом і быць якраз у прыгнёце. Так, далей. Што ў нас далей? Справа, да? Справа гэта костка, звычайна баранья, зараз робяць курыную костку, да? На ідышы гэта зрое, яна гучыць слова зрое, да? Ніжэй гэта на сучасным іврыце харосет, харойсыс. Харойсыс гэта такая паста, робіцца такая паста адмысловая, якая ўвасабляе ў сабе тую самую гліну, з якой рабіліся тыя вавілонскія піраміды і тое самае вавілонская вежа і егіпецкія піраміды. З гліны, нібыта з гліны рабіліся цэгла, і менавіта яна як бы утварае. Гэта салодка, гэта такая, каб гэты горыч нейкім чынам разбавіць, робяць такую адмысловую пасту і яе ядуць, да?
И хазойрес унізе, гэта такая все, что это слово такое достаточно широкое, якое як бы говорить об тым, что необходимо есть некую горкую зеляніну, некую, там, не ведаю, ту же самую кинзу, ту же самую вось петрушку. Ну, а для петрушки есть, правда, особное слово. Это так само, как, да, карпыс, это с левого боку. Вот там намалявана такая петрушка, капрыс. Ну, вот, як бы основные гэтые слова, да? И вот у Любарова якраз все намаляваны. Тут есть и хрен, тут есть просто зелень, есть якраз петрушка и все необходное. Костка. А, и бейцах это яйцо, вареное яйцо. Вот ритуал, який кожный габрей за ночь повинен съесть. И выпить 4 бокала вина. И, конечно же, приказка пейсаховая, приказка «Азме зол нет кумендер либер пейсах, волтмен фундер блоте не таройс». Ну, так само вы ведаеце, што напярэдадні пейсаха трэба выдраць, вычысціць усю сваю хату, каб ніякага крошкі, ніякага хлеба, кваснога, нічога не заставалася. Трэба выкашыраваць увесь свой посуд. Дарэчы, багатых людзей ёсць адмысловы посуд менавіта для гэтага. Таму якраз і кантраст вот гэтага свята, чысціня і нейкі бруд, некая вось звычайная побытовая гразь, што завецца. І вот у гэтай прыказцы якраз, калі б не прыходзіў любы пейсах, то пэўней з гразі нельга было б вылезці, да, вызваліцца. Ну, патрэбна, да, для гэтага. Вот такая жартаўлівая прыказка идышная. І я сказаў, што ў нас сёння з вами калейдаскоп такі, мы з вами зноў жа метамарфоза вяртаемся до таго самага фільма. Хацелася 2 слова яшчэ сказаць пра яго. І вот 2 чалавекі, якія стварылі гэты фільм. Віктор Шклоўскі злева сядзіць з лысай галавой і коротка стрыжаны Маяковскі спиной для спины. Яны такія характары сапраўды, яны упартыя, абодва былі упартыя. Но што мне, чаму я вас все-таки прывёў гэту картинку і паказваю яе про этих стваральнікаў? Яна вельмі шмат аб чым гаворыць. І, дарэчы, фатаграфаваў Осип Брык. Яны все разам, пэўне, і Ліля Брык была, все 4 яны былі. Оказывается, это немецкі город, не город-городок маленькі, а ён знаходзіцца на востраве, у моры, в нямецкім моры, якраз насупраць, ну, прыблізна насупраць таго самого Кронштадту, не ведаю чаго там, Петербургу. І як не дзіўна, это Германія, 23 год. Вот яны мелі магчымасць, вось вельмі шмат аб чым гаворыць, тое, што магчымасць проста можна было 23 годзе сесці і паехаць у Германію. Але Владимир Маяковскі, ён все жыццё пісаў такія дзённікі, вершаваныя дзённікі, ён усё жыццё пісаў вершы. І вот мяне он настолькі ўразіў гэты ягоны цынізм адносінах да той краіны, куды ён прыехаў, до того пляжу, ён там, дзе калі ў 23 годзе страшэнны ў Расіі голад, першы голад пачынаў, ну, толькі, напэўна, вот, забаранілі той самы НЭП, і пачалося той самы гладамор по всей Сібірі, по всей поўдні, по всей Украіне, Беларусь закрануў. Вось, а яны сядзяць, бачыце, у такіх прыгожых касцюмах, і што ён піша, да? Вот што ён піша. Я маленечкі кавалачак, верш страшэнны, цынічны. И дыра дырой, не хорошая, не дрянная. Немецкий курорт, живу Нордернее. Владимир Маяковскі. Ввогуле, в гэтым вершы ён прапануе Аўроре падплыць да гэтага берага, да гэтага вострава і пачаць, конечно, тых усіх пляжных людзей, адпачываючых, тых самых капіталістаў, усіх буржуяў, вот, конечно, навесці на іх пушкі і націснуць на кнопку. Вот такі верш, да. Можете почитать, ён ёсць. Так і завецца, менавіта з гэтага горада. І таксама, вяртаючыся да мінулага разу, мы не паспелі праспяваць песні. Ну, давайте, калі ўлічваючы тое, што ў нас все-таки свята ідзе, хочацца спалучэння з гэта трагічнага лёсу, всіх гэта габрэйскага чалавецтва, якое перажыло нейкім чынам 100 гадоў Савецкага Саюза, то
безумоўна, нейкім чынам толькі іронія, толькі вось сама іронія, яна, можа быць, дапаможа нейкім чынам зразумець гэта ўсё, пераасэнсаваць і зрабіць нейкія вынікі. Давайте пачнем з Джанкоем і ну, зноў жа будзем скакаць з вами. Джанкой і якраз Біробіджан. Мы спявалі гэту песню, ну давайте яшчэ раз праспяваю. Добра, вы слова запомніце, яе трэба ведаць. Все ж таки, яна дае вот самыя цяжкія, на мой погляд, самыя цяжкія часы жыццёвыя, іх, безумоўна, ніхто не можа пазбегнуць. Яна ратуе нас усіх. Азме форт, кен Севастополь, изнит вайт фун Симферополь, дортен из-за станции Фаран, вердарзухан на егликен из-за станции Анантикал, инджанкоя Джан, Джан, Джан. Хей Джан коя, хей Джан вели, хей Джан коя, Джан, Джан, Джан. Хей Джан коя, хей Джан вели, хей Джан коя, Джан, Джан, Джан. En verrieden af mijn kasje, woes mijn broeder, woes abrages, geht bij hem der tractor via baan, die moemeleeba, der kosielki, beeleba, der molotилки, injan koya, Джан, Джан, Джан. Hey Jan koya, hey Jan Willi, hey Jan koya, Jan, Jan, Jan. Wer sagt jeden kondern handeln, essen fete jod mit Mandeln, Norden sein kein Arbeitsmann. Das können sagen, nur die Sonnen, jeden Speise und in Ponym, tut akuk auf Jan, Jan, Jan. Hey Jan koya, hey Jan Willi, hey Jan koya, Jan, Jan, Jan. Hey Jan koya, hey Jan Willi, hey Jan koya, Jan, Jan, Jan. Песня стварылася там, напісана там, но, канешне ж, матывы гэта традыцыйныя і, безумоўна, канешне ж, хасідскія ў гэтай песні. І яшчэ одну песню мы абавязкова з вами праспяваем. Канешне, гэта песня, яна родная для нас і... Чаму? Таму што ў нас ёсць варыянт менавіта смілацкі, вот у тым самым фільме, які вы глядзелі, спадзяюся, ўсе, і пошуках ідыша, поисках ідыша Александра Гарадніцкага. Эта песня якраз у нас, хто не глядзеў, можа, ці хоча згадаць яшчэ раз, это 40-я минута, можете, фільм, ён ёсць у нэце, інтэрнэце. І на 40-й минуце якраз спявае Баба Геля са Смілавіча, спявае гэту песню, адзін куплетаў. Напісаў яе Лейб Квітко. Песня гэта вот тое, з чаго сёння пачала якраз наша Наста, з песні «Умерзайны налы брыдар» і мы ўсе браты. Гэта перакладзеная, трошку перасачынёны матыў, але матыў традыцыйны, вот менавіта пра сяброў, гэта пазнейшая песня, я трошку спрошчаная. А вот «Лейба Квітко», эта песня была напісана ў 30-е гады і, ну, дарэчы, да, таксама два слова пра Лейба Квітко. Яшчэ раз мы зноў да яго вяртаемся, я спадзяюся, яшчэ будзем казаць, таму што яго вельмі цікавая паэзія, асабліва дзіцячая, што чалавек, якім паэт, сапраўдны паэт, які нейкім чынам метамарфозы таксама, вот тое, што адбывалася вот з рабоў, трэба стаць вольным чалавекам, у яго наадварот, ён з вольнага чалавека ператварыўся ў некага, вот, ну, раб, слова не скажаш, але вот все ж таки гэта, канешне, вельмі істотна. Тое, што ён пачынаў з выдатнай паэзіі, ідышнай паэзіі, сапраўднай паэзіі. Тады вот той ідэалагічны праз, якім прайшоўся па ўсіх, той самы канфармісцкі уплыў, ён расціснуў цалкам всю гэту паэзію, сапраўдную паэзію, стварыў такую ідэалізаваную, моцна ідэалізаваную, партызаваную, вельмі спрошчаную паэзію. Якраз у гэтай песні аб гэтым і гаворыць. І все ж таки, вот, урэшце рэшт, уже пасля вайны, ну, яшчэ і да вайны, пэўне, пачаў, вот, ратавала гэтых усіх пісьменнікаў, усіх паэтаў, тых, хто застаўся жывы, таму што большасць з іх якраз сышлі не па ўласнай волі з гэтага жыцця. Тых, хто застаўся жыцці, яны якраз захапіліся, ратаваліся, не захапіліся, а менавіта ратаваліся дзіцячай паэзіяй. Вот адзін з іх, конечно, Лейб Квітко, адзін з самых яркіх, адзін з самых зазначаных. Да, дарэчы, на гады звярніце, 1890-1952. Ён на 10 гадоў старэйшы за Іцка Пфефера. Але ў адзін год яны сышлі, былі разам расстраляныя.
Лейб Квітко, калгасная їдышная песня яна завецца. Менавіта таксама была напісана гэта песня менавіта вот для тых самых крымскіх калгасаў, пра якія фільмы мы с вами глядзелі мінулы раз. Трошечку я перакладу, добра. Разам з намі жыве сябра. Ён такі бравы яд. То есть, памятаеце, я вам казаў, слова яд з'явілася. Заместа бохер яно запаланіла ўсе якраз їдышныя вершы і всю якраз прозу. Яд, слово яд. Хлопец такі, пацан. Бравы пацан. Ён, прыехаўшы з горада, таму што это вёска, для вёскі гэта калгас, і ён усіх нас аб'яднаў. Хопіць глядзець на зоркі, тут павінны паўстаць калгас. Давайте вып'ем чарку, лыхаем вып'ем, да, за жыццё, за новае жыццё, за нашы палі, якія тлустыя, якія дадуць вялікі ўраджай, за нашу новую высокую хату, якую мы будуем, да. Давайте выпьем за наших дзяцей и за фарды Трая. Трая гэта, ну, гэта дорогая, моя дорогая. Гэта про жонку, про жонок, про наших. За дзяцей и за старых. С кейнем, з оконах это стары, а с кейнем это стары, я множный лик. Унфаралам нарынын и за всіх разом. И давайте наш першы бокал, хай усхваліць, каго ён усхваліць, конечно ж, нашего лібера Хавера Сталина. И фардер Октябрь революции, фардер Сталин Конституция. Гэтага я нават не буду перекладаць. Я вам проспяваю її. Добра гэту песню. Гелеб даун сахавра, яй-яй-яй, год гелеб даун сахавра, яй-яй-яй, сизгивена ята бравера, яй-яй-яй, сизгивена ята бравера, яй-яй-яй. Фунде штотер год якумена, яй-яй-яй, год енусенов генумена, яй-яй-яй, годи кухена вдештерена, яй-яй-яй, а колвір зобаун сверена, яй-яй-яй. Ломер тринкена лихаєм, ай-яй-яй-яй, фардем лебен фарденаєм, ай-яй-яй-яй, фардер ферло, фардер зате, ай-яй-яй-яй, фардем наєр хойхер хати, ай-яй-яй-яй, ломер тринкена лихаєм, ай-яй-яй-яй, фардер кіндер, фардем трає, ай-яй-яй-яй, фарде кіндер, фарде скинем, ай-яй-яй-яй, ун фарале меренейнем, ай-яй-яй-яй, золде рештер козо хвален, ай-яй-яй-яй, золде рештер козо хвален, ай-яй-яй-яй, фардем либен хавер ставлен, ай-яй-яй-яй, фарден либен хавер ставлен, ай-яй-яй-яй, фар Октябрь революция, ай-яй-яй-яй, ун фар Сталин Конституция, ай-яй-яй-яй, фар Октябрь революция, ай-яй-яй-яй, ун фар Сталин Конституция, ай-яй-яй-яй. Ой! Ну, бачите, вы зразумели, что мелодика абсолютно та же самая, да, можно ей спевать нават на те самые слова. Ай-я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 й, згод гелебдо, митун сахавра, ай-яй-яй, сизгивена ята бравра, ай-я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 й. Разумеете, вот, да, як пераробка, як сапраўдныя народныя песні становятся идеологичным, прогрессивным, да, пропагандистским мотивом. Вот такая справа. Лейб Квітко. И, конечно ж, хочется нечто сапраўднага, нечто чагосьці чалавечага, душевнага. И про идеологию мы поговорили с вами. Давайте поговорим про весну. Вот то, что мы с вами читали, это свято весны. И Люба Вассерман. Люба Вассерман. Кто такая Люба Вассерман? Наступным слайдом мы с вами почитаем. Давайте я спочатку почитаю верш вам, добра на идише. Гэта одно з таких сучасных выданняў яе вершаў. Яна чалавек 20-го стагоддзя, і уже нема на свеце. Але вот і дзякуючы яе сыну якраз з'явілася кніжка. Мы бачым с вами эту кніжку, і вот у одной з цэлая нізка вершаў прысвечана менавіта вясне, менавіта веснавым святам. Фрилинг это весна. In der Zeit, mein Herz wird zartig weicher, es taet Punkt wie frühlinglicher Schnee, und auf die Lippen legt sich eus a Schmeichel, und treibt eus von Herzen dem stillen Weh. Dem Weh, was brengt, Wjugen und Zawehen, dem Weh, was kommt von Zoffen mit de Frest,
mit friedlichen Tag, wir gehen da in Zweien. Es wird bald die Schwalb sich kehren in ihr Nest. Es spielen helle, silberne Vermorgens. Der letzte Schnee, a dunkeler, zerrinnt. Der Frühling kommt mit Frieden und mit Sorgen. Auf Fliegeln bringen zu tragen им der Wind. Ну, тут, до речі, є помилочка, от у третьому рядку знизу, і церих, тут написано церинт. Ну, у кожної книги є помилки, безумовно. Хутенько вам перекладу. То, що, напевно, я намагаюся поволі читати, щоб слово зрозуміли, щоб самі так само прочитували і вчилися читати на справжній мові, на квадратне письмо написане, да. І ось некий час, коли серце моє м'якчеє, воно становиться лагодним, пяшчотним, і воно розтає, як той самий весенній сніг, фриліндикер шней. І на мои вусны кладется улыбка. И, конечно же, с моего сердца выгоняется вот той, выходит с моего сердца выходит той самый тихий боль. І що ж це за боль? Це боль, який приносить у югі і завеєн. В югес і завеєн. Це от два якраз синоніми, які з славянських мов походять. Завеєн з білоруської, української і югес, розуміється, з руської. І от той самий боль, який цофен це з повночі, який приходить з повночі разом з морозом. І якраз от ідучи весновим днем разом з той самою ластовкою, яка от хутко буде від свого гнездечка. І раніці, пригожі раніці з'являють третій слупок, да. І опошній, от зникає той самий опошній потемнівший сніг. І якраз весна, яна разом з радістю несе турботи, некі хлопоти, да, турботи життєві. І ось той самий, в эту весну несе з нами той самий ветер. Вот такий вірш. Вот Самолюбовый Серман, 1907 год, 1975 годі, пригожая жанчина. Яна большую частку свайго жыцця, 40 гадоў, прожила, як вы разумееце, у тым самым Біробіджані. І нарадзілася, вот трошачку нейкіх дадзеных пра яе, нарадзілася яна недзе на самай мяжы Беларусі, Украіны і Польшчы. І, ну, гэта Польша лічылася на той час. І вельмі рано, маладой зовсім дзяўчына, 25-м годзе, яна з'ехала ў тую самую Палестыну, вот, захапілася, конечно ж, камуністычным рухам, працавала ў кібуцы, ў тым калгасе, яна калгасніца сапраўдная, кібуцкая, будавала дарогі ў Тель-Авіве, санітаркай была ў Иерусалиме, і, конечно ж, камуністычная партія стала актывісткай левага руху і рабочага, працоўнага, і вот гэта примусила покинуть Палестину, потому что менавіта тыя самыя брытанцы просто выслали за камуністычны рух адтуль. Але ў 31 годзе вот у Тель-Авіве нават выйшаў яе першы зборнік «Фарнахтен. Вечары». Паэтычны. Яна пісала ўсё жыццё свае вершы, да. І 40 гадоў яна пражыла ў Біробіджані. І таксама вот тыя рэпрэсіі ўжо 40-х гадоў, 48 годзе яна была арыштавана. Як усе, амаль што вся інтэлігенцыя, пісьменніцкая і мастацкая інтэлігенцыя Біробіджана в одно імгненне была арыштавана. І, ну, хоць дзякуй Богу, не таму, што яны арыштаваны, а таму, што большая з іх все-таки засталася жывая, іх не расстралялі. Тым ліку яна праседзела 6-7 гадоў па турмах і каталажках, і вярнулася, вот яна сядзела ў Тайшэце, гэта Іркутская, здаецца, обласць, і выйшла і зноў працавала бібліятэкарам у якраз тых газетах і ну, бібліятэках самай той знакамітай імя Шолам Алейхема бібліятэчцы, на ідышы была мастацкім рэдактарам радыёкамітэта і, конечно ж, супрацоўнічала з той самай Біробіджанскай газетай.
Вот яе сям'я, яшчэ вельмі цікава тое, што муж яе таксама біробіджанец сапраўдны, але ён сапраўдны аргентынец. Ён прыехаў з Аргентыны ў тыя самыя 30-е гады. Яны пазнаёміліся, пасябраваліся, жаніліся, нарадзілі вот сына, сын Сергой. І дзякуючы, я казаў, што сын яе, ён жыў у Малдове, і ў Кішынёве, ён яе туды забраў на апошнія гады жыцця, разам з ім жила, вось. Але ён сам вельмі адукаваны чалавек, ён ведае выдатна ідыш, ён зараз, здаецца, в Ізраілі нават нейкія радыёперадачы вядзе, займаецца троху ідышам, але ён музыкант, выдатны музыкант, ён вот яшчэ і гэта ягоная уласцівасць, інтэлігентны чалавек. Мейше Бенгельсдорф, імя вот яе мужика, аргентинца, вот ён на фотаздымку разам з сям'ёй. І цікава яшчэ захаваўся ў іх, на жаль, вельмі кепская якасць, я знайшоў. Гэта іхнае пасведчанне аб браку. 1936 год, калі тут можна ўбачыць, разгледзець. Але што цікава, што яно напісана на ідыше. Вось, бачыце? Да, Zeigenis von Heirat, так яно завецца. Пасведчанне аб браку. Дзіўны такі дакумент. Сын, дарэчы, нарадзіўся ў 1937 годзе. Вот жахлівы. І вот яшчэ адзін фотаздымак якраз тых самых яе калег, яе пісьменнікаў. Усіх гэта Бузи Миллер, Макс Риент, Люба сама Вассерман, Сальвадор Боржес, Іцек Бронфман, Гершел Рабінкоў. У сяроддзі вот яны трымаюць адзін, здаецца, нейкі часопіс, да, часопіс на ідышы, ён выходзіў такі, ну, пра яго мне калі асобна пагаворым. Тым не менш, час хутка бяжыць, ідзем далей. Вот тая самая кніга, якая выйшла ўжо ў 2015 годзе. Ну, вот бачыце, дзякуй Богу, зараз яна Бам'ям und Байтайх, у мора і ў ракі, так і назавецца. То есть якраз яна, гэта фотаздымак біробіджанскі якраз. У ракі, каля рацы, гэта якраз маецца на ўвазе Бірэ, а море гэта якраз і адначасова ізраільскае море чырвонае, і, канешне ж, гэта тое самае дальнеўсходняе море, жоўтае, ці якое там, да, яно падыходзіць, да, той самы Ціхі акіян. І яшчэ адзін верш, ой, хутка час бяжыць, веснавы, да, Frühlingsmotiv, Reißen der Teich herauf sein Eisdeck, Sgeide Krie, schäumig, reutig, durch aufgeprallte Fenster, lot mich ein zu sich der Dreußen, Sgeira Reus zu sich in Sedel, Gse, die Bämer still sich wiegen, über Kopf meinem Erfolgel, mich begrüßt, mich junge Fliegel. Es kommt mein Einikel gleich zu laufen, bringt mir Zweigelig und Blumen. Бобе, Бобе, schreit hilchig, sie ist der Frühling scheu gekommen. Ну, зразумелі, в акно расчыненае, ветер рваецца, крыгі плывуць, праходзяць, і дрэвы шаволяцца, да, гістаюцца, яна ў сад выходзіць, і тут птушкі, канешне, без юнкі, і крылом, маладым крылом, яны як бы кранаюць яе галаву, і, канешне ж, вось, унучок выходзіць, унучок, ён нясе нейкія кветачкі і нясе галінкі, дарыць бабульцы сваёй і кажа: бабуля, бабуля, вось вясна прыйшла. Вот такі верш. Вот памяць ушанавана яе якраз у Біробіджаніны, такім вот вельмі сімвалічна, вот гэтыя краты на вокнах і Люба Вассерман. Канешне, тут нічога не напісана пра тое, што з ёй было ў жыццё, напісана, да. Ну, вот, дарэчы, тут якраз вот старым ідышам напісана 20-х гадоў. Іным дозікін Гойс, дос Гелеб, ді ідыше Дихтерн, Вассерман, Любов Шамовна, да, Любов Шамовна, зразумелі. І яе вот таксама, яе нейкія яе асновы вершы, якія гавораць пра яе жыццё унізе. Allemen will ich erzählen, alle ich will sollen wissen. Birobidzjan ist mein Heim, Birobidzjan in mein Gewissen.
Кожны павінен лічыць, улічваць, кожны павінны ведаць, Біробіджан – гэта мой дом, Біробіджан – гэта маё сумленне, mein Gewissen. Вот одна з бібліятэк, гэта з часопіса якраз сабнабраўраднага біробіджанскага, які выходзіў на па-руску, і гэта, на жаль, не яна тут сядзіць, но тым не менш, вот гэта фотаздымак, апрацаваны фотаздымак, як это было. Гэта той самы калгас Валдгейм, наш, про яго мы шмат гаварылі уже з вами. Гэта якраз дом, лясны дом. Фото Гершовіч. Тут нейкі Гершовіч, ён вельмі шмат фотаздымкаў засталося менавіта пад ягоным імя. І хацелася падысці да завяршэння нашага сённяшняга, такі праграмны верш. Зноў жа, гэта ўсё вершы з той же самай кнігі, той же самай паэтэсы Любы Вассерман. І «Soll sein Shalom», хай будзе мір. Мне падаецца, вот напісаны гэты верш даўно, але актуальнасць яго не знікае, да. «Soll sein Shalom», von Frühling, die herrliche Klangen, sie haben bezaubert mich heint, von kinderschen lustige Blicken, der Frühling erläutert erscheint, wenn Kinderle spielen und tanzen, verklienet die Welt sich in Freude, und sonniger Frühling zwickt sich auf irdischer Länge und Breit. Soll Kindheit a glücklicher wachsen, soll reifende Schäfe in Feld, wälzt Herz meins, mehr gar nicht von Leben, nur Scholem soll sein auf der Welt. Я перакладу з вашага дазволу гэты верш. Хай будзе мір. І зноў жа пра вясну. Вясна гучыць, званіць, да, зэй, ну тут чамусьці зэй у множным ліке, да, вёсны, да, вёсны будзем казаць, да. Яны здзіўляюць мяне сёння, ну, чаруюць, так, бацойберна, цойбер гэта некая цуд, чаруюць мяне сёння. І ведае ўсе вёсны, да, жыццёвыя. І дзіцячыя вясёлыя позіркі, веснавыя, вось, яркай, зяюць яркай вясною, да, так трэба перакласці. Калі дзеткі гуляюцца і танцуюць, то гэта ўсё, весь свет захлынаецца вяселлем і радасцю. І сонечныя, веснавыя, ну, як бы значэнні, то есть так это можна перакласці, што вот гэта зянне, сонечнае зянне вясной, яно распаўсюджаецца па ўсёй зямлі, length and breadth, як бы захоплівае всю вясну. Хай дзяцінства, апошні слупок, хай дзяцінства шчаслівае расце, і хай вот той самы зрэе, той самы ураджай. Шэфы гэта некае багацце, ураджай на полях, на полі, да, у полях тут, інфелд. І хочаш маё сэрца, хочаш, не хочаш, а больш мне не трэба нічога, што ты хочаш. А мне то, што трэба толькі? Толькі мір хай будзе на гэтым свеце. Вот такі верш. І вот пакажу яшчэ адзін фотаздымак у калгозе Эмас, яшчэ адзін калгоз, біробіджанскі калгас. І школа менавіта, настаўнікі, я сам троху настаўнік, і для мяне гэта кранальныя фотаздымкі. Вот яшчэ раз паглядзіце на тых самых дзетах, паглядзіце, што ім на гэтым свеце трэба. Сапраўды, трэба толькі адно слово нам, шолем. Яшчэ адна прыказка идышная про Пурым и Пейсах. Он кнейдлых из ниткейн Пейсах, он креплых из ниткейн Пурым. Про кнейдлых и креплых мы можем с вами по заканчэнні нашей размовы якраз пагутарыць на абмеркаванні. Я бы хотел пачуць з вас, что для вас значится кнейдлых и что для вас значится креплых. Як у вашай сям'і гэта гатавалі гэтыя дзве стравы і чым яны розняцца паміж сабой. І яшчэ одну агоду, мы пачалі з агоды, і я пакажу яшчэ одну агоду. Агоды на идыше, да, агода, зараз кажуць усе
гэта вот нават приналежнасць конкретному человеку, 1430 год, напэўна, на самой этой гадзе подпіс ёсць, і што гэта, прабачце, Исраэль бен Мейер фун Гайдельберг. Гайдельберг гэта адзін з самых славутых універсітэтаў Германії, выдатны горад, які, дарэчы, яму пашэнсціла. Больш за ўсё ён не быў бамбаваным ні саюзніцкімі войскамі, ні савецкімі войскамі. Вельмі прыгожы горад на беразе ракі, такі схіл, гара такая прыгожая. Мне надарылася там быць. Я ездзіў туды адмыслова, заехаў, нават спазніўся з візаю на 2 дні, і за гэта аўтобус стаяў на мяжы, чэшскі аўтобус стаяў на мяжы паўночы, складалі протакол на мяне, но пагадзіліся, мы дамовіліся, таму што я вучыўся якраз за мяжою Аўстрыі і вяртаўся адтуль, таму вот это спазненне, як бы у мяне быў дыплом, і мне даравалі. Тым не менш, немцы, яны пунктуальныя, мусілі скласці протакол. Вот гэты Гайдельберг, славуты універсітэцкі горад. І вот там захавалася гэта кніга Агода, вот, якая належала гэтаму Исраэлю бен Мейеру. І тут напісаны, зноў жа, тут, напэўне, на іўрыце напісаны Псалом 79 і 6 верш. Я спадзяюся, што калі мы з вами будзем святкаваць уже Пейсах непасрэдна, і я вам абавязкова перакладу гэтыя словы. Добра? І шчыры дзякуй усім, ашейным данк, зайт мир гезунд, штарк und мацлех.